Хрызантэмы пасадзіла ўсюды, дзе магчыма і дзе немагчыма. Вот, бачыце, сёлета яны растуць, іх ні фтора не б'е, нічого. Тут у мяне бульба расла, коломба, ранні сорт, але мне ён не падабаецца, не смачная. Трэба вось горох пасадзіла выбраць. Ніхто не хоча, не любіць гороху. Трэба палушчыць, ды можа што замарозіць. Ну а памідорчыкі вось, якія ў мяне ўжо, бачыце, вялікія. І кармавых буракоў пасадзіла крыху сваім вось гэтым курачкам. Бачыце, певень мой геройскі. Такі геройскі певень, ну цэлая гісторыя ў яго ёсць свая, уласная. І з ястрыбамі біўся, і з лісою біўся, і нават вот у яго пальчыкі крывенькія. Тут вот ліса хітруганка перакусіла яму ножку. І вот, бачыце, такая одна ножка таўшчэйшая. Але певень цудоўны, такі геройскі, так статак свой вот беражэ, і ён асцярожны ўвесь час. Цудоўны петушок. Ну а курачак вот я выганяю сюды ў гэты загончык, паліваю тут ваду. Сёння лень было ім траву зялёную збіраць, і я іх вырашыла сюда выпусціць. Дык вот яны спляжылі мне гэты кавалачак зямлі з травою літаральна за паўгадзіны. Пайду ўсё ж такі травіцы ім нарву. У нас выхад і выпас на два бакі. Вось ім там вот лаз у нас ёсць. Там он у сарайчыку, туды выходзяць і сюды. Ну всё прарашчу сурэпку і пасею на тыдзень, а тады зноў іх выпушчу. Такія ласкавыя куркі ў мяне, такія памяркоўныя, такія цудоўныя. Бачыце, якія ім цудоўна тут. Сейчас пайду ім смакотак вынесу, там бліны не даелі. Яны вельмі любяць гэтыя ўсе харчы, якія застаюцца з гаспадарскага стала.